Хутчэй! Бягу! Фух, нікога. Толькі мы. А яшчэ нашы гледачы, бо калыханка ўжо пачалася. Салют усім. Прывітанне, ну ось, не паспелі. А я табе казаў раней, трэба было прыходзіць, а ты давай дагуляем. Вось і дагуляліся. Не атрымаўся сюрпрызу гледачам. Не бурчы, Тёма, не бурчы. Галоўная чарадзейная палачка ў нас. І мы сюрпрыз для Палінкі Цінестара зробім. А які? Прыдумаем які. А што, калі мы ператворым сябе у дарослых? Навошта? Як навошта? Дарослыя ж значна больш ведаюць, чым дзеці. І што? А тое, калі Палінка ці Нестар з'явіцца і ўбачыць нас, яны сваім вачам не павераць. Здзівяцца, як мы выраслі за лета і сталі такімі разумнымі. А гледачы? А дзяўчынкі і хлопчыкі нікому не скажуць, што нам палачка чарадзейная дапамагла. Праўда, сябры? Гэта будзе нашым сумесным сакрэтам. А ведаеш, мне падабаецца такая ідэя. Тады за справу. Ага, я чароўныя словы кажу, а ты палачкай махай і да ператварэння рыхтуйся. Дамовіліся. Пачынаем. Палачка чароўная, чары пачынай. Топу і чому з калыханкі у дарослых ператварай. Ну што, я стаў на дарослага падобны? Не, ніколечкі, а я? І ты звычайным застаўся. Ні вусоў у цябе, ні барады. Можа, трэба мацней палачку трэсці? Давай яшчэ раз. Давай. Палачка чароўная, чары пачынай. Вусы і бароды топу з чомам дай. Ой, не магу! Ой, які ты смешны стаў, Тёма! На вусатага таракана падобны! Ты на таракана! Як там у казцы? Пачакайце, я вас мігам прагляну! Прагляну, не памілую! Где ж я яе пакінула? Прывітанне! Прывітанне. А вы ж сёння на семінар збіраліся. Ды адмяніўся мой семінар. Вось дзе яна. А хто? Ды палачка моя чароўная. Ой, а што гэта з вами? Ну, просто. Маўчы. Што просто, Тёмачка? Ну, просто мы за лето подросли и зусім дарослыми стали. Ой, так поразумнели! Вы здзівіцеся, на любое пытанне адказаць зараз зможам. Здаецца, я пачынаю здагадвацца, чаму моя чароўная палачка тут аказалася. Вы жадаеце, каб я ваши веды праверыла? Жадаем! Ну, добра. Адкажыце мне, калі ласка, колькі хвастоў у 6 катоў? 6! А колькі пятачкоў у 10 парсючкоў? 10! Да что это за пытание, Феечка, легкотня? Мы ж дарослымі сталі. Вы нам больш складаныя давайце. Ага, больш складаныя жадаеце. Ну, слухайце. Ідзе то ўгору, то з гары, але застаецца на месцы. Што гэта? А быць такога не можа. Не можа. Калі ты ідзеш спачатку ў гору, потым з гары, дык ніяк на месцы заставацца не можа. Правильно, не можаш. Вы, Феечка, вырашылі нашу кемлівасць праверыць. Лічыце, што гэта немагчыма? Лічым. А як жа дарога? Ой, на самой справе. Дарога ж заўсёды застаецца на месцы. І чаму мы не здагадаліся? Слухайце яшчэ одно пытанне. Дзе такое адбываецца, што конь праз коня пераскоквае? Ну, у цырку, пэўна. Вялікі конь праз маленькага можа пераскочыць. Думаеш? Ну, мне так здаецца. Ну, і які ваш адказ, мае дарослыя сябры? Мы лічым, што такое можна ўбачыць у цырку, так? Ну, пра цырк не ведаю, не бачыла, але вось калі мы гуляем у шахматы...
я дома! У шахматах конь праз коня пераскоквае, а мы зноў не здогадаліся. А ва ўсім яна вінаватая. Палачка, а яшчэ чароўны лічыцца. Ага, вусатымі нас зрабіла, а розуму не дадала. Сябры мае, вы пра палачку гаворыце? Ой, прыйдзецца праўду сказаць. Прыйдзецца. Феечка, Так? мы адразу прабачэння ў вас просім. За што? Ну, мы хацелі сёння ўсім гледачам сюрпрыз зрабіць. І таму палачку вашу без дазволу ўзялі. Мы думалі, вас няма. Вы ж на семінар збіраліся. Ну і што? Ну, мы загуляліся, а перадача пачалася. І сюрпрызу гледачам не атрымалася. І тады мы вырашылі сюрпрыз Нестору Чіпалінцы зрабіць, здзівіць іх сваімі новым выглядам і ведамі. Але палачка, пэўна, сапсавалася. Толькі знешне нас змяніла, і ўсё. Вядома, бо вусы ды барода нікога разумнейшымі не робяць. А што робіць? Трэба самім старацца, не ленавацца больш чытаць, добра вучыцца, новыя веды набываць. Толькі так, іншага выйсця няма. Зразумела. Прабач, палачка чароўная, што мы на цябе сердавалі. І вы, Феечка, прабачце, што ізноў без дазволу вашу рэч узялі. Прабачаю, вы ж усё зразумелі, а гэта самае галоўнае. Палачка чароўная, чары адмяняй, звыклых топу з цёмам хуценька вяртай. Ой, ура! Дзякуй, феечка! Ну а зараз мультфільм. Ой, ну а зараз спаць, каб заўтра выспацца і новыя веды набываць. Добрай усім ночы. І чароўных усім сноў. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў ляскі, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай.